Вучаніца сёмага класа Бывалькаўскай сярэдняй школы імя Кузьмы Пятровіча Грыба Тражкова Алеся. Байка Кандрата Крапівы «Дзіця, вожык і змея». Выходным днём у саснячку жанчына з дзіцянём гуляла. Лягла пад сонца, задрамала. А небяспека напаткала яе маленькую дачку. З узгорку ўніз вядзе сцяжынка, ідзе па ёй мая дзяўчынка, ды ловіць матылькі. А гэтым часам пры сасонцы гадзюка грэецца на сонцы. Блішчыць на ёй узор лускі. Дзяўчынка рада, цаца, цаца, і хоча ўжо рукой хапіць. А цаца пачала звівацца, лясліва ціхенька сіпіць. Хачу, дзіця, з табой пасябравацца. Цябе я ласкава, пяшчотна абаўю. Пазнаеш ты любоў маю. Аж раптам тут ля самых ножак зафыркаў злосна вожык і кінуўся адважна на змяю. Змея звілася бліскавіцай, зубамі хоча ўпіцца, мільгае промнямі лускі, а ён, узброены ігліцай, зубоў змеіных не баіцца і рве гадзюку на кускі. Дзяўчынка сціснула ад гневу кулачкі, крычыць на вожыка: «Пачвара, недарэка! Ты цацу сапсаваў маю! За гэта я цябе наб'ю! Ты бека!» «Дзіця, — адказвае вожык, — хоць бека я, калючы, непрыгожы, але ж я знішчыў смерць тваю. Як падрасцеш, ацэніш ты паслугу і мне падзякуеш, як другу». Дзіця дзіцём, і розум у яго такі. Я не дзяцей имею на мыце, а ёсць яшчэ дарослыя дзядзькі на свеце, што і змею гатовы прытуліць, якая іх умее пахваліць. Такім мілей ліслівы гад паўзучы, чым верны.